Як выраўніць слуп плота, які нахіліўся? Вельмі просты спосаб, лавіце лайфхак. Маем сітуацыю. Слуп старога плота, які з цягам часу адхіліўся, адхіленне ў верхняй кропкі ад вертыкалі недзе 15 сантиметраў было. Першае, што прыйшло на розум і было зроблена, мы прывязалі вяроўку да верху слупа, пацягнулі грузавіком, і калі той заняў вертыкальнае становішча, ў шчыліну ўнізе, якая ўтварылася, накідалі камянёў і цэглы, каб зафіксаваць яго. Але праз пару дзён слуп заняў тое становішча, якое, відаць, яму больш падабалася. Што рабіць? На першы погляд простых варыянтаў няма. Першы варыянт гэта зруйнаваць і пабудаваць наноў. І другі варыянт гэта паддамкраціць слуп ізноў ж такі вертыкальна і у падмурак накідаць бетона, зрабіць так званую падушку. Сітуацыя з шэрагу і кохта вісіць і дурань дрыжыць. Тут я успомніў, што я ўсё ж такі бляхар, пайшоў у майстэрню, сагнуў два карыца П-абразныя профілі, прытыліў па вертыкалі іх да слупа і зафіксаваў іх. Потым перасунуў праслы ізноў ж такі па грунтвазе і засталося толькі аздобіць гэтую справу металам так, як мне падабалася. Надвор'е сабе так сабе ў Менску, калі шчыра пагоды зусім няма, але ўсё ж такі пакажу. Як мы бачым, слупы стаяць роўна ў лінію, але вось той слуп, пра который я вёў размову. Асноўная думка, мяркую, зразумела. То бок слуп стаіць вертыкальна, але там ён як быў касы, так і застаўся. Можа, каму прыдасца, карыстайцеся.